По-сапраўднаму летнее надворье саступае прахалодзе. Кароткачасовыя дажджы і навальніцы чакаюцца на гэтым тыдні. Гарачыня яшчэ ў аўторак, заўтра да 29 тепла, а вось сярэдзіны тыдня температура паветра пачне паступова зніжацца. Адчуванне прахалоды будзе ўзмацняць паўночны вецер. На предстоящей неделе нас ждет такой неустойчивый характер погоды с кратковременными дождями. Если во вторник днем ожидается 24-29, то уже в четверг температура составит плюс 15, плюс 20, и только в южных регионах до плюс 24 градусов тепла. У канцы тыдня надвор'е будуць вызначаць паветраныя масы са Скандынавыі. Значна панізіцца тэмпература паветра ў начны час, не больш за 13 градусаў са знакам плюс.